каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Прывітанне. Гэта падкаст каля літаратуры. Мяне завуць Марыя і скажу шчыра, што сёння ў мяне ў эфіры госць, якога я высмарыла запрасіць ад пачатку гэтага падкаста. Была такая думка, што цікава, калі б нейкі герой, які мае прафесійныя дачыненні з рэлігіяй і з мастацтвам, мог распавесці, як гэта спалучыць у сабе творчае светабачанне і рэлігійнае светабачанне. Прынамсі, на гэтую тэму мы сёння паспрабуем паразважаць з маім госцем, які ласкава пагадзіўся прыйсці да нас у эфір. Гэта гарадзенскі грэка-каталіцкі святар Андрэй Крот, магістр тэалогіі, які таксама мае гістарычную адукацыю. Айцец Андрэй, вітаю вас. Вітаю вас. Чаму відавочна айцец Андрэй добры госць для нашага падкаста? Таму што такое супадзенне якраз сёлета спаўняецца роўна 10 гадоў, як ён вядзе на ватыканскім радыё праграму, прысвечаную беларускай літаратуры, якая так і называецца «Хрысціянства і беларуская літаратура». Магчыма, мы маглі б пачаць з абмеркавання гэтай перадачы. Чаму вас цікавіць літаратура? Я наколькі сябе памятаю, з класа, напэўна, 3-го я чытаю кніжкі. І вольны час для мяне гэта было чытанне кнігі. Калі ў мяне была нейкая хвіліна, калі ў мяне не было нейкай працы, справаў, урокаў, я чытаў кнігу. Часамі гуляў з сябрамі, але гэта мяне не так захоплівала, як чытанне кніг. Таму, для мяне чытанне гэта натуральнае, нешта такое, без чаго я проста не магу абысціся. А як з'явілася цікавасць менавіта да беларускай літаратуры? Яна таксама аўтаматычна з'явілася, бо я чытаў розную літаратуру, якая была дома. Мая мама настаўніца рускай літаратуры. Я чытаў рускую літаратуру, чытаў сусветную літаратуру, а беларускую літаратуру у нас была вельмі добрая настаўніца беларускай літаратуры. Дык там цікавасць, не цікавасць, але трэба было чытаць усё, яна там нас прымушала, яна нас вельмі добра так трэсла на уроках. І дзякуючы ёй, напрыклад, на ўступных экзаменах на гістарычны факультэт Берасцейскага універсітэта, я там 2-3 дні рыхтаваўся да гэтага экзамену, і ўсё, больш мне не трэба было часу, бо я вельмі добра ведаў і творы, і крытыку. Таму гэта таксама было натуральным. А ўжо калі ўзнікла пытанне пра перадачу на ватыканскім радыё, то мне захацелася проста перачытаць беларускую літаратуру. Я не думаў, канешне, што гэта зацягнецца на 10 гадоў. Думаў, годзік-другі, там нейкіх пару твораў прачытаю. І зараз я, канешне, пра гэта не шкадую, што я так жыву з беларускай літаратурай, можна так сказаць. А як шмат твораў вам удалося прааналізаваць за гэты час? Я бы сказаў, што не так шмат. Я бы нават па пісьменніках лічыў. Я нядаўна праглядаў свае нататкі, свае запісы, файлы, якія ў мяне ў кампутары, то за 23-24 год гэта было дзесьці каля 4 пісьменнікаў. То бок вы так вельмі грунтоўна падыходзіце. Вы бераце пісьменніка, грунтоўна аналізуеце яго творчасць, так? Я проста прачытваю ўсё, што ён напісаў, і знаходжу ўсе моманты, якія звязаныя з рэлігіяй і хрысціянствам, і потым нейкім чынам іх аналізую ў сваіх перадачах. А можаце нейкі прывесці, можа быць, прыклад? Што значыць знаходзіце нейкія моманты, звязаныя з рэлігіяй і хрысціянствам? Я жартую так, што мне падабаюцца хрысціянскія беларускія пісьменнікі, а яшчэ больш падабаюцца нехрысціянскія, ці так антыхрысціянскія беларускія пісьменнікі. Калі хтосьці піша добра пра хрысціянства, гэта хорошо, гэта для мяне прадуктыўна. А калі хтосьці крытыкуе хрысціянства, гэта яшчэ лепей, таму што я магу ягоныя погляды гэтыя прааналізаваць, даць свой хрысціянскі адказ, і гэта выходзіць у мяне шмат розных перадачаў. А хто там з пісьменнікаў такія былі, которые крытыкавалі? Напрыклад, Змітрок Бядуля, ён пісаў там, розныя творы, нават тая ж Срэбная табакерка, дзе вобразы святароў, яны такія вельмі непрывабныя, альбо Салавей. Я таксама звяртаю увагу на розныя дробязі, звязаныя з хрысціянствам. Там вобраз крыжа у творах пісьменнікаў, калі яны ўзгадваюць, што мы нясем крыж пакута, беларускі народ такі гаротны, нясе свой крыж. І гэта таксама для мяне праходзіць як тое, пра што я павінен узгадаць у перадачы. Альбо часамі ў савецкіх пісьменнікаў вельмі хороша ёсць матыў, гэта вобраз Леніна, якога яны надзяляюць рознымі якасцямі Бога, несмяротнасцю, всемагутнасцю, ён усё ведае. Таму часамі, калі ў савецкіх пісьменнікаў штосьці такое чытаю, то я таксама згадваю пра гэта ў перадачах, як такая квазірэлігія, ленінізм. А вы аналізуеце творы на прадмет гэтых рэлігійных сімвалаў, але не ацэньваеце
наколькі іх ідэі, скажем так, адпавядаюць хрысціянскім. Просто вось сходу, што ў мяне ў галаве, вось гэты знак бяды у Быкава, там нічога такога, як бы там канкрэтна ён в лоб, нічога няма, але усе гэта разглядаюць там як Галгофу, ну, як бы яны бачаць вось гэты паралелі. Вось як вы з гэтым абыходзіцеся? Калі у мяне ўзнікае нейкая як бы такая думка ці бачанне таго, што сапраўды гэты твор, не маючы фармальна ўзгадак пра хрысціянства, ён усё ж такі неяк датычыць Евангелія, датычыць хрысціянства, то так, я тады пра гэта кажу. Да знака бяды я яшчэ не дайшоў, але вось быў твор Кузьмы Чорнага «Млечны шлях». Там таксама не было нічога пра хрысціянства, пра малітву, але як бы ўсё там адбывалася пад зорным небам, і я таксама зрабіў такую паралель, што ўсё пад Богам там, значыць. Я не прафесіянал, я так скажу. Усё тое, пра што я кажу ў перадачах, гэта проста маё ўласнае адчуванне, маё ўласнае бачанне з пункту гледжання майго вопыту, майго ведання тэалогіі, маіх нейкіх там уласных разважанняў. Ну і вось штосьці ў мяне атрымліваецца, штосьці, можа быць, я прапускаю. Ну, але вось што атрымліваецца, то атрымліваецца. Гэта маё такое ўласнае бачанне. А нейкія водгукі на вашу праграму вы атрымліваеце? Так, часамі атрымліваю водгукі. Нядаўна было некалькі такіх водгукаў. Адзін парафіянін менскай парафіі прыехаў у Гародню і казаў: так, я слухаю вашай перадачы, вельмі добрыя. Нядаўна з'явілася інтэрв'ю на Католік Бай са мною, таксама прысвечанае маім перадачам. Ну, вось гэта дзяўчына напісала мне, сказала, што слухае мае перадачы. І ў мяне ёсць адзін сталы, як бы пералічыць усе пазітыўныя эпітэты, сталы, верны мне слухач, гэта Данута Янаўна Бичэль. Знакамітая беларуская паэтка. Яна слухае ўсе мае перадачы, па радыё прымачу, без усялякіх там розных інтэрнэтаў і усялякіх вашых там тэхналогій. Яна слухае па старым лампавым прымачу мяне. Насамрэч, я думаю, так многія беларусы робяць. У гэтым ёсць асаблівая атмасфера. Ну, гэта зараз слухаць па радыё, я не ведаю, як слухаць мяне па радыё. Больш людзі карыстаюцца зараз усё ж такі інтэрнэтам. Праанансую сваю перадачу, яе можна слухаць на тэлеграм-канале Ватыканскага радыё, як асобны падкаст яна з'яўляецца. Таксама у Беларусі даступнае радыё Марыя, і на гэтым радыё Марыя яны рэтранслююць Ватыканскага радыё перадачы. Мая перадача выходзіць у пятніцу. Я слухаў яе ўвечары, але яна дзесьці і днём таксама з'яўляецца яшчэ ў сетцы. Бо Ватыканскае радыё яно транслюецца паўгадзіны ў дзень адзін раз, і потым паўтараецца гэтая перадача. І мая перадача ў пятніцу. Таму запрашаю ўсіх слухаць. Ну і на іншых рэсурсах хтосьці дзеліцца. Напрыклад, у нашым тэлеграм-канале «Грэка-каталікі Беларусі» мы дзелімся таксама гэтай перадачай. То, калі ласка, запрашаю. Добра, ну а вяртаючыся вось усё ж такі да беларускай літаратуры, скажыце, вось у працэсе падрыхтоўкі да гэтых праграм, можа, вы штосьці адкрылі для сябе, нейкую новую глыбіню ці нейкія нечаканыя моманты ў беларускіх творах? Безумоўна, апошняе маё адкрыццё гэта Міхась Зарэцкі, якога я пачаў чытаць 10 год таму і рабіў па ім перадачы. І мяне так уразіла, што пісьменнік савецкі піша пра нейкія часы камуністычныя, асабліва ягоныя такія больш раннія творы. Піша пра нешта там звязанае з рабочымі, камуністамі, сходамі, але праблемы ў людзей тыя самыя: каханне, адносіны, вернасць. І мяне гэта вот неяк вельмі ўразіла ў той момант, таму што у іншых творах, которые закранаюць нейкія праблемы савецкага перыяду, ну, яны трошки для нас такія штучныя. А тут настолькі было гэта для мяне натуральнае, вот это было такое для мяне адкрыццё. Ну і ў прынцыпе я бы так сказаў, што тое, што чалавек чытаў калісьці ў 16 гадоў у школе, і зараз, калі мне ўжо 46, ну, дык зусім па-іншаму ўсё гэта адчуваецца і бачыцца. А ёсць нейкія творы, якія вас расчаравалі? Не, я так не згадаю нічога такога, што мяне зараз расчаравала. Усё мяне зачароўвае. Тады давайте, магчыма, пяройдзем вось да такіх больш філасофскіх і абагуленых пытанняў. Як, на вашу думку, можа у асобе пісьменніка, ці можа творца-пісьменнік жыць у адпаведнасці вось з нейкімі хрысціянскімі ідэямі? Наколькі гэта магчыма? Паколькі кожны аўтар, ён усё ж такі, ну, такую вольніцу сабе дазваляе, калі гэты стварае мастацкія рэчы, як царква, можа быць, да гэтага ставіцца? Ой, вельмі цудоўна ўсё павінна ў чалавека ўжывацца, таму што, у прынцыпе, царква вучыць чалавека не быць нейкім такім далёкім ад свету, а быць у гэтым свеце. Калі ты там слесар,
ты мусіш быць хрысціянінам і слесарам, добрым слесарам пры гэтым. Ну і як бы хрысціянскія запаветы ў гэтым выконваць. То есть ты не будешь падманваць, ты будешь сумленна выконваць сваю працу, ты будешь добра рабіць тое, што табе належыць зрабіць. І мы маем процьму прыкладаў пісьменнікаў хрысціянаў, якія стваралі не просто цудоўныя культавыя творы. Згадайма тых самых папулярных заўсёды Толкіена, Клайва Льюіса, якія хрысціяне і якія пісалі проста хрысціянскія творы, і гэты ўладар пярсцёнкаў і хронікі Нарніі, гэта хрысціянскія творы, у якіх як бы ёсць бачна гэты хрысціянскі пасыл, а з другога боку у іх таксама вось нейкі такі чароўны свет, такая свая атмасфера, якая тым не менш яна не тое, што не супярэчыць, яна просто паўтарае, можна сказаць, хрысціянства. Уласна кажучы, шмат пісьменнікаў святароў было. У мяне быў цыкл перадач таксама пра нашых беларускіх святароў пісьменнікаў, Казіміра Сваяка, Вінцука Адважнага, Андрэя Зязюлю, і яны таксама пісалі свае творы і цудоўныя творы, якія і адпавядаюць хрысціянству і адначасова з'яўляюцца цудоўнымі мастацкімі творамі. Ну і зноў жа, я калі рыхтаваўся да гэтай перадачы, я узгадаў стары анекдот пра тое, як прадстаўнікі адной рэлігійнай арганізацыі прыйшлі да габрэяў, пастукалі да іх у дзверы і кажуць: ці чыталі вы Біблію? А тыя ім адказваюць: дарагія, мы яе не толькі чыталі, мы яе пісалі. Вось. Таму, калі гаварыць пра хрысціянства і літаратуру, то мы яе не толькі чытаем, мы яе ствараем. Уласна кажучы, хрысціянства – гэта рэлігія літаратуры. Аснова нашай веры – гэта тэкст, гэта кніга, гэта зборнік, я бы так сказаў, літаратуры. Бо Біблія – гэта на самой справе не нейкае там аднатоннае, адналітае нейкае выкладанне дагматаў, а зборнік твораў розных эпох, розных літаратурных жанраў, у якіх Бог супрацоўнічае з чалавекам. Хтосьці пісаў паэтычны твор, хтосьці пісаў гістарычную хроніку, хтосьці пісаў лісты, і тым не менш гэта ўсё вось як бы ўвайшло ў адну кнігу, якой прамаўляе Бог. І як вучыць каталіцкая царква, у Бібліі Бог супрацоўнічаў з чалавекам. Чалавек даваў тое, што мог даць сваё, значыць, літаратурныя жанры, свае веды, свае нейкія там уяўленні пра свет. А Бог ужо карэктаваў тое, што было бы важна для людзей усіх эпох і што бы датычыла іх веры. І таму, калі пісалася там тое ж самае гісторыя пра стварэнне свету, людзі ўяўлялі так у той час стварэння свету, але Бог там даклаў да гэтага свае ідэі пра тое, што свет быў створаны з нічога, што Бог з'яўляецца створцай свету, і так далей. Можна такіх шмат прыкладаў розных прыводзіць. Так, дарэчы, на філфаку Біблія нават разглядаецца як мастацкі твор. У семінарыях яе вывучаюць як комплекс мастацкіх твораў, таму там, значыць, ёсць асобна раздзелы, мы вывучаем гістарычныя кнігі, там прароцкія кнігі, і так далей, і так далей. Добра, я тут яшчэ зразумела, з Толкінам, канешне, ўсё ясна, а вы ж разумееце, што цягам гісторыі былі такія розныя паэты, які прапагандавалі там розны дэкаданс, тыпу Шарля Бадлера. Не ўсе аўтары, скажем так, праводзяць вось гэтыя ідэі міру, добра і ўсё астатняе. Некаторыя упіваюцца раскладаннем і такімі рэчамі. І вось хто гэта, дзе камісія, якая цэнзуруе, кантралюе, хто это вызначае? Камісію адмянілі. Была такая ў 19 стагоддзі, была такая нават у каталіцкай царкве быў індэкс забароненых кніг. Але паколькі кніг дрэнных заявілася так шмат, што іх ужо не ўнясеш у адзін індэкс, то яго ўжо адмянілі, не спраўляліся людзі. Я думаю, што для нас, хрысціянаў, важна просто укладаць у людзей і укладаць у сябе хрысціянскія прынцыпы, а потым, чытаючы нейкую кнігу, мы будзем ужо суадносіць яе са сваёй верай, і мы будзем бачыць, вось гэтая кніга нам падыходзіць, мы яе разумеем. А тут чытаем якога-небудзь дэкаданта і думаем, няшчасны чалавек, ён не знайшоў свой сэнс жыцця, і таму ён пакутаваў, шкада яго. Будзем глядзець на іншых людзей. Мне заўсёды, напрыклад, падабаюцца усялякія такія размовы з няверуючымі, кнігі няверуючых, допісы дзесьці там у сацыяльных сетках няверуючых, таму што я спрабую нават не столькі ім, колькі сабе даць адказы на гэтыя пытанні, якія вось гэтыя людзі ставяць. І я такім чынам паглыбляю сваю веру, таму што нейкія рэчы, якія мне здаюцца відавочнымі, якія я як бы так успрымаю як тое, што ёсць і зразумела, вось людзі мне паказваюць з іншага боку. І я тады таксама шукаю для сябе адказ на тое пытанні, якія яны ставяць. То бок галоўнае мець свой розум, скажем так, свае вось нейкія перакананні.
З любога твора можаш штосьці для сябе ўзяць, прыняць або не прыняць. Так як отец Андрей Крот для сваіх перадачаў з любога твора што-небудзь выносіць для того, каб зрабіць перадачу хрысціянства і беларуская літаратура. Жартую трошкі, канешне, але на самой справе так, сапраўды, хрысціянін можа чытаць любы твор, але маючы добры хрысціянскі стрыжань, калі ён можа сабе дазволіць зрабіць правільную выснову з любога твора, то можна чытаць усё. Калі чалавек не ўпэўнены ў сваёй веры, канешне, лепей тады паўстрымацца ад чытання рознай там правакацыйнай літаратуры, каб яна не зрабіла яму горш. Бо, у прынцыпе, калі хрысціянін пачытае там якога-небудзь дэкаданта, то нічога з гэтага кепскага не будзе, але калі з хрысціяніна ён ператворыцца ў дэкаданта, ён сам будзе няшчасны. Яму ж самому будзе горка там у гэтым жыцці, ён будзе там не будзе жыццю радавацца. Таму навошта такое рабіць, навошта сябе калечыць. Так, мы ўжо казалі пра тое, што дакладней вы казалі, што многія святары з'яўляюцца пісьменнікамі. Ёсць такія выпадкі. Так. Ці можаце вы штосьці, магчыма, пра гэта распавесці? Мой улюбёны святар-пісьменнік гэта отец Язэп Германович, ён жа Вінцук адважны. Ён пражыў амаль што ўсё 20е стагоддзя, памёр у 1978 годзе і прайшоў і сталінскія лагеры, напісаў цудоўную кнігу «Кітай, Сібір, Масква», кнігу сваіх успамінаў пра тое, як ён быў у лагерах. Напісаў таксама шмат іншых празаічных, паэтычных твораў. Зборнік байкі ягоны выйшаў калісьці на захадзе. Гэта яшчэ ў тыя часы камуністычныя, бо калі яго вызвалілі з турмы, яго дэпартавалі ў Польшу, таму што ён фармальна быў з заходняй Беларусі, быў фармальна польскім грамадзянінам. А ён адтуль збег у Лондан, і там ёсць такі беларускі асяродак, бібліятэка Францішка Скарыны, і ён там жыў і там пісаў свае творы, выдаваў часопіс «Божым шляхам». І да гэтага таксама ён шмат напісаў твораў сваіх. Цудоўнейшая яго аповесць «Хлапец» пра жыццё ў заходняй Беларусі таксама ў міжваенны час. Я заўсёды згадваю пра яго гісторыю, якую распавядаў іншы святар, айцец Александр Натсан. Калісьці, калі сталі папулярнымі група «Бітлз», айцец Язэп уже быў у такім сталым веку, і ён падышоў да маладзейшага айца Александра і кажа, што гэта такое гэтыя «Бітлз». Усё кажуць «Бітлз, Бітлз, Бітлз». Ён кажа, добра, давайте я вам покажу. Ён уключыў яму тэлевізор, знайшоў яму дзесьці там «Бітлз». Айцец Язэп пасядзеў некалькі хвілін, паглядзеў, сказаў, добра, выключай, я зразумеў, што гэта. І я часамі карыстаюся гэтым самым прынцыпам, калі дзесьці прачытаю пра нейкіх там знакамітых спевакоў ці што-небудзь там, што адбываецца ў сучаснай поп-культуры, я таксама шукаю сабе ў Ютубе, гляджу на гэта і узгадваю айца Язэпа Германовича, думаю, добра, можна выключаць, я ўжо зразумеў, што гэта. Але з гэтага не зусім зразумела, ўсё ж такі спадабалася яму ці не, таму што тут можа быць і спадабалася ўсё ж такі. Гэта інтрыга гэтай гісторыі. Так, спадабалася яно ці не спадабалася. Я думаю, што ён меў да гэтага больш навуковы інтарэс. Ён гэта вывучаў як з'явішча, без нейкіх там эмацыйных афарбовак, добрага ці дрэннага. Ага, вось так, добра, значыць, я зразумеў. Ведаеце, пакуль вы распавядалі, у мяне тут яшчэ одно філасофскае пытанне з'явілася. Яно вынікае з таго, што я, бачыце, недасведчаная проста у тым, што такое рэлігійнасць у поўнай меры. Я вам ужо сказаў, што я люблю людзей недасведчаных з рознымі пытаннямі. Выдатна. Я спрабую зразумець. Проста на маю думку, рэлігія, яна для цябе парадкуе свет нейкім чынам. Яна робіць яго ўсё ж такі больш-менш зразумелым. Яна задае нейкія каштоўнасці, нейкія вектары. Калі ты прытрымліваешся гэтых прынцыпаў, якія ў цябе могуць быць пытанні? Мне здаецца, што творца гэта чалавек, які не разумее, як уладкаваны свет. Яго прага да пісьма, яна нараджаецца з таго, што ён не разумее, што каштоўна і што як уладкавана. І з гэтага пункту ён пачынае пісаць. А калі ты разумееш, што тады... Што ты хочаш сваім творам сказаць? Атрымліваецца, ты можаш быць толькі правадніком хрысціянскіх ідэй, правільна? Бачыце, гэта пытанне да творцаў, што яны хочуць зрабіць, калі пішуць свае творы. Але мне здаецца, што часта таксама творцы хочуць неяк свой унутраны свет перадаць свайму чытачу, слухачу, гледачу
і адпаведна яны ствараюць нейкую абалонку, у які заключаюць гэты свой унутраны свет, малююць карціну, пішуць роман, повесть, пішуць якую-небудзь музыку і такім чынам свой унутраны свет перадаюць свайму адрасату. І таму пісьменнікі, у якіх унутраны свет там скалечаны, яны пішуць якія-небудзь жахлівыя творы, якія чалавека ўводзяць у дэпрэсію, якія яго палохаюць, якія неяк там яго дэзарыентуюць у свеце. Чалавек, які мае нейкі лагічны і пазітыўны унутраны свет, хрысціянскі ці я не адмаўляю, што гэта можа быць вызнаўца іншай рэлігіі ці проста чалавек, які так жыве ў гармоніі з сабою, і ён перадае гэты гарманічны свет свайму чытачу, свайму слухачу, свайму гледачу. І таму, чытаючы творы, я так гэта адчуваю. Дзесьці тут чалавек згубіўся, дзесьці чалавек неяк у пошуку, дзесьці чалавек мае тыя каштоўнасці, якія ён мае. Я шмат чытаю гэтых савецкіх пісьменнікаў 20-х гадоў. Я бачу, што ў іх таксама стройны лагічны ўнутраны свет, які яны там будуюць на камуністычных каштоўнасцях і спрабуюць яго пераказаць сваім чытачам, гледачам, сваім адрасатам. Хрысціянскія пісьменнікі робяць тое самае. Яны рэтранслююць свой унутраны свет, сваё бачанне і таксама даюць адказы на нейкія пытанні, якія ўзнікаюць у кожнага чалавека, і ў хрысціяніна, і не ў хрысціяніна, пытанні, як сябе паводзіць у гэтым свеце. Нягледзячы на тое, што мы ведаем, як гэты свет створаны, ён не з'яўляецца для нас камфортным, таму што ў свеце існуе зло, яно змагаецца з дабром, яно неяк спрабуе дабро знішчыць, і таму мы паказваем шлях, як з гэтым злом змагацца. Таму я неяк так успрымаю тыя творы, якія, прынамсі, трапляюць мне ў рукі. А калі ўзяць гэтага вашага улюбёнага аўтара, пра якога вы казалі 20-га стагоддзя, вы адчуваеце ў ім такую цэласнасць? У Ецэзэпе Германовича, цалкам. Кітай, Сібір, Масква і Ецэзэпа Германовича, яны вельмі пазітыўныя, такія ўспаміны, хоць і лагерныя, але ён там проста аптымізмам брыжыт аптымізмам. Жарты такія ў яго. У мяне была асобная перадача пра жарты Ецэзэпа Германовича ў гэтай кніжцы, як ён там распавядаў, як яны клапа па всей строгасці сацыялістычнай законнасці прыгаварылі там у камеры да смерці, тому што да іх клоп там некі трапіў. І такая хорошая пазітыўная кніга, пазітыўнае бачанне чалавека. То бок ён у гэтых лагерах захаваў моцны ўнутраны нейкі стрыжань. Так. І нават я бы сказаў, айцец Язэп Германович такі яскравы прыклад таго, што чалавек у нелюдскіх умовах захоўвае аптымізм, захоўвае свой унутраны стрыжань, захоўвае свае ідэалы і сваю маральнасць. І таксама я перадае гэта іншым, таму што ён апісвае кантакты з іншымі людзьмі, як ён камусьці дапамагаў, нейкаму літоўскаму святару, нейкім там звычайным людзям. Дык а як ставіцца тады да гэтай дэпрэсіўнай літаратуры, якая такая залежыць ад вашага настрою і ўнутранага свету. Таму што я, напрыклад, калі ў мяне дэпрэсіўны настрой, я стараюсь чытаць што-небудзь аптымістычнае. А калі ўжо даводзіцца чытаць, і зноў жа не варта марнаваць сваё жыццё на нешта, што будзе вам ствараць дыскамфорт. Я так лічу. Таму што кніжак, у мяне за спіной вы бачыце вельмі шмат кніжак. Кніжак шмат у свеце. Усіх не перачытаеш. Таму варта чытаць толькі вартыя кнігі, каштоўныя кнігі, а не тое, што будзе ствараць для вас нейкую нязручнасць і будзе вас проста-напроста нішчыць. А калі пісьменнік стварае гэты мастацкі свет, і яму там трэба быць такім стваральнікам зла, напрыклад, нейкіх там пачвараў, як персанажаў твора, наколькі гэта нармальна з пункту гледжання рэлігіі? Бачыце, Толкін стварыў оркаў, але ён стварыў іх добра, яны не сімпатычныя, ніхто не хоча стаць оркам. Я думаю што ствараюць пачвар пісьменнікі, але у выніку часта дабро перамагае зло. І часамі, можа быць, гэтая перамога не відавочная, то есть не так, што ўсё скончылася хэпі-эндам, усе ворагі пераможаныя. Не, магчыма, галоўны герой загінуў, але маральна ён перамог зло. Маральна ён зрабіў той учынак, які варта нам прыняць як узор свайго жыцця, свайго дзеяння. Гэта я лічу апраўданым. Я не дуаліст, я тут нядаўна аднаго пісьменніка раскрытыкаваў за дуалізм, які кажа, што у свеце ёсць два пачаткі, дабро і зло. Не, у свеце ёсць дабро, а зла няма. Зло не існуе. Зло гэта проста недахоп дабра. Гэта скрыўленае дабро, гэта нешта знявечанае, зняважанае, але таму нейкай самастойнай і роўнай дабру сілы зла не існуе. Тым не менш, канешне, у свеце адбываецца гэты канфлікт паміж дабром і злом. Дабро ўрэшце пераможа.
бо зло гэта толькі нешта такое другаснае, дабро гэта асноўнае. І таму, калі гэты канфлікт не адлюстроўваецца ў літаратуры, то тады твор будзе сумным і увогуле нейкім прэсным. Для нармальнага твора павінен быць канфлікт паміж дабром і злом. Я думаю, кожны пісьменнік стварае такія вобразы, і на гэтым яна і грунтуецца літаратура, на тым, што пісьменнік стварае добры і адмоўны вобраз. Проста, што адмоўны вобраз залежыць ад таго, якім ён будзе. Ці гэта будзе нейкі аперэтачны зладзей, ці гэта будзе нешта, што ўнутры чалавека дрэннае, з чым ён змагаецца і перамагае, нешта ў свеце, нейкія там ворагі, захопнікі, оркі ці там фашысцкая Германія. Заўсёды зло будзе ў творы. Заўсёды дабро пераможа зло. Інакш, там твор не можа існаваць. Таму, гэта нармальна, гэта натуральна. Але ж вы ведаеце, што шматлікія творы, нават сусветна вядомыя, прызнаныя, яны вылучаюцца тым, што іх галоўныя героі, яны неадназначныя персанажы. Вось, напрыклад, персанажы Набокава, ведаеце, ці кагосьці іншага. Гэта лічыцца шэдэўрам сусветнай літаратуры. Але пры гэтым менавіта на гэтай неадназначнасці прыцягальнасць вобраза і заснаваная, можна нават так сказаць. Бачыце, калі разабрацца ў кожным такім неадназначным вобразе, усё роўна гэта будзе змаганне дабра са злом ўжо ў канкрэтным чалавеку. І ўсё роўна будзе паказваць аўтар, што дабро ў гэтым чалавеку яно большае, чым тое зло, якое ў ім ёсць. Дабро і зло гэта будзе не проста орк і эльф, а гэта будзе орк і эльф у канкрэтным чалавеку. І нягледзячы на тое, што орк, напэўна, не будзе забіты да канца твора, эльф усё роўна будзе там на першым плане. Ці чытаеце вы штосьці з сучасных аўтараў? Я не чытаю амаль што, таму што я аматар аўдыёкніг таксама. У пэўным часе, калі я шмат падарожнічаў і калі з'явіліся магчымасці слухаць аўдыёкнігі, я, як гэта называецца, падсеў на аўдыёкнігі. І акурат, што з сучаснай літаратуры, гэта тое, што я слухаю на аўдыёкнігах. Канешне, беларускай сучаснай не так шмат, то даводзіцца часамі чытаць. Але вось такой усялякай расейскай, сусветнай. Прычым аўдыёкнігі я ўжо слухаю усялякія. Тут няма мне чым хваліцца. Гэта пачалося з эпохі, калі аўдыёкніг было не шмат, і я слухаў усё проста, што мне траплялася, і так яно працягвалася. Я слухаю і харошыя вартасныя кнігі, і розную лухту, якую там трапляецца. Усялякую фантастыку, нейкія такія баевікі, вось. І мне гэта таксама цікава, як такое з'явішча, як той отец Язэп Германович казаў, паслухаў, зразумеў, што гэта такое. Хоць, можа быць, гэта кніжкі такія невартасныя, яны паказваюць светапогляд сучаснага чалавека, што там адбываецца, чым людзі жывуць, што яны чытаюць, там, можа быць, гэтыя кніжкі ў каляровых мяккіх вокладках, якія яны купляюць дзесьці там на вакзалах і чытаюць падчас падарожжаў. Таксама вось такое праслухоўваў, каб зразумець, чым людзі жывуць. І мне было гэта цікава, я лічу, карысна. І зноў жа, гэта кнігі, якія не напружваюць, не трэба шмат удумвацца, не трэба шмат разважаць. Часамі паслухаў, забыў, потым слухаеш, думаеш, ой, я ж недзе там ужо чуў. І так вось, ужо рухаючыся да падагульнення нейкага, як вы лічыце, на што чалавеку наогул вось літаратура, што яна яму дае? Ой, гэта складанае пытанне. Усё дае, яна дае нам веды, яна дае нам эмоцыі, яна дае нам развіццё, яна дае нам адчуванне свету і, я бы так сказаў, нават камунікацыю з іншымі людзьмі. Чытаючы кнігі, мы сябе развіваем і іншых развіваем. Успрымаем тое, што людзі ў папярэдніх пакаленнях стваралі, чым жылі, за што перажывалі. Для мяне, уласна, літаратура – гэта проста частка жыцця майго. І спрабуючы адчуць ваш падыход, ён такі, што ў прынцыпе мы можам судакранацца з абсалютна рознымі творамі і няма такога, што хрысціянства нам там нешта забараняе ці нешта не ўхваляе. Усе розныя формы літаратуры, яны сведчаць пра нейкія праявы жыцця, скажем так. І мы самі вырашаем, як ставіцца да таго ці іншага твора. Я думаю, яшчэ залежыць ад таго, кім сябе чалавек вызнае. Калі ён хрысціянін, то, канешне, я бы яму раіў чытаць толькі каштоўныя, вартыя кнігі і не траціцца на розную лухту і на тое, што супярэчыць хрысціянскаму светапогляду. Але я бы не забараняў яму гэта рабіць так вось вельмі катэгарычна, бо сапраўды можа быць штосьці, што здаецца на першы погляд не хрысціянскім, яно можа паглыбіць у чалавеку веру.
Тут просто вось гэты складаны момант, дзе вось вызначыць мяжу, так, паміж тым, што вартае, што хрысціянскі твор, а што не хрысціянскі. Паколькі, як мы ўжо сказалі, камісіі не існуе, тут, мне здаецца, вось у гэтым моманце могуць быць спрэчкі. Для практыкуючых хрысціянаў вельмі проста. Можна звярнуцца да свайго святара і спытацца, чытаць гэтую кнігу ці не чытаць. Ну, гэта самы просты спосаб. Ці я там, так бы сказаў, да аўтарытэтнага святара. Таму што, не кожны святар разбіраецца ў літаратуры. Хтосьці, можа быць, цікавіцца чымсьці іншым. Зараз сучасныя тэхналогіі, я гляджу, што святары больш глядзяць YouTube, чым чытаюць кніжкі. Падкасты на Ютубе гэта вельмі каштоўная рэч. Я хачу гэта дадаць для ўсіх нашых слухачоў. Слухайце падкасты, асабліва каштоўныя, асабліва пра літаратуру. Ну, а для тых людзей, якія проста знаходзяцца ў пошуку, я хачу сказаць, што карыстайцеся рэцэнзіямі, карыстайцеся падказкамі і старайцеся чытаць, канешне, толькі вартую літаратуру, таму што, няма часу разменьвацца на розную лухту і на розныя рэчы, якія будуць рабіць вам горш, а не лепш. Дзякую вам, што слухалі гэты падкаст. Нагадаю, што мяне завуць Марыя. Сёння маім госцем быў грэка-каталіцкі святар Андрэй Крот. Больш падкастаў каля літаратуры, а таксама іншых, якія робяць мае калегі, адкуль бяруцца кнігі і супердутко, можна знайсці на сайце праекта Літрадыё. Адтуль вы можаце накіравацца на любую зручную для вас платформу. YouTube, Spotify, SoundCloud і іншыя. Слухайце якасныя падкасты, беражыце сябе, да пабачэння.